Будзе нейкая калона, над якой будуць вісець нейкія пэўныя транспаранты. Мова. Вот ад вас я гэтага слова не пачуў. Нацыянальны код наш, ён можа ўключаць і нават транспаранты на ідыш. Якія яшчэ цаглінкі ў гэтым падмурку павінны быць? Грунт, на якім я стаю. Я бы из этого клоунаду сделал и издевался бы над всеми, над каждым вашим словом. Любая ідэалогія вартая толькі смеяння, толькі смеху, потому что яна не будзе падыходзіць для ўсіх. Вопросы национальной идеи. Это серьезно, снова стало серьезно, буквально у нас на глазах. Идея X на Еврорадио. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У эфіры праграма «Ідэя X». І мы працягваем фармуляваць, шукаць, артыкуляваць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю разам з нашымі выбітнымі гасцямі. Вядучыя праграмы па-ранейшаму я, Зміцер Лукашук і Максім Гаруноў. А наш сённяшні госць – настаўніца, даследчыца, пісьменніца. Нешта яшчэ забыўся? Ганна Севярынец. Добрый дзень, спадарыня Ганна. Добрый дзень. Спадарыня Ганна, вот я там сказаў, даследчыца. Можа быць, нацыянальную ідэю нам трэба вот дзе-небудзь у архівах пашукаць? Ну, у архівах яна таксама будзе, канешне, бо колькі існуюць свядомыя беларусы, столькі яны шукаюць нацыянальную ідэю, там у архівах таксама, але гэта не адзіная крыніца. А колькі існуюць свядомыя беларусы? Бо мы тут чулі розныя версіі. Вось Валерый Булгакаў нам учора расказваў, што беларусы як нацыя з'явіліся, утварыліся толькі ў сярэдзіне 19 стагоддзя. Беларускія чыноўнікі, вот у мяне такое ўражанне, што ввогуле пра Беларусь, беларусаў гавораць з 1917 ці ў лепшым выпадку, ці ў горшым выпадку з 41 года. А нехта кажа там пра Вялікае княства літоўскае, нехта пра 3000-гадовую гісторыю беларусаў як этнаса. Вы як далёка сягаеце? І па-першае, я думаю, што гэта розныя паняцці: свядомы беларус і беларусы як нацыя. Бо свядомыя беларусы, канешне ж, ідуць наперадзе. Яны ўсведамляюць сабе беларусамі, чаму мы называем іх свядомымі, раней, чым гэта робіць наша мадэрновая нацыя, якая ўсё яшчэ знаходзіцца ў такім стане развіцця. Бо мы, я не спецыяліст па нацыяўтварэнні, але мне падаецца, што мы яшчэ не дайшлі да той ступені, калі мы можам сказаць, што нацыя ўжо сфарміравалася з усімі сваімі адпаведнымі атрыбутамі, мне так падаецца. Таму, калі утварылася ці ўтворыцца беларуская нацыя, мне цяжка сказаць, я наогул пра гэта так не думала у нейкіх гістарычных перыядах. А што тычыцца свядомых беларусаў, то я думаю, той студэнт, які першым у 1500, не буду враць якім, але ў 1500 нейкім годзе запісаўся ў пражскіх дакументах універсітэта беларусінам, ён быў першым свядомым беларусам, і гэта было дастаткова даўно. Вы зараз пра Скарыну гаворыце? Не пра Скарыну, там быў я, каб я ведала, што мы пачнем з такіх далёкіх часоў, то я б, канешне, удакладніла ягонае прозвішча, але гэта быў не Скарына, гэта быў іншы студэнт, бо Скарына, здаецца, не падпісваўся беларусінам. Ну так, да, вот я таму і удакладніў. Не. Вы сказали, когда нация вот совсем сформируется, вот это в скором будущем случится, когда-нибудь там случится. А вот какой признак того, что вот ты выходишь на улицу, огляделся, да. Нация. Вот она. Ёсць нацыя. Тут я магу ўступіць, напэўна, ў нейкую несвядомую спрэчку з даследчыкамі, якія даследуюць менавіта працэсы ўтварэння нацый. Я гляджу на гэта са свайго боку, такога дастаткова такой звычайнага чалавека, які проста недзе ў гэтых пытаннях пытаецца разабрацца, то я б сказала, канешне, што нацыя існуе тады, калі яна мае ўцямную, добра сфармуляваную, прынятую нацыянальнымі элітамі і народам агулам ідэю, калі яна ведае сваю гісторыю па меншай меры ў стадыі міфаў такіх, бо ведаць гісторыю ўсе не будуць, а нейкія нацыя такія нацыі утвараюць, не ведаю, як сказаць, творчыя міфы, якія кладуцца ў падмурак нацыі, калі гэта агульнае веданне, калі ў нацыі ёсць агульны культурны код, які
фармулюецца праз веданне літаратуры, нейкіх літаратурных зноў жа афарызмаў, мемаў, нейкіх вобразаў агульных для ўсіх. І калі гэтая нацыя мае агульны погляд на сваё далейшае развіццё, ну, мне падаецца, тады мы можам казаць, што ёсць нацыя. Ну, напэўна, у навуцы гэта выглядае неяк інакш. Извиняюсь, перебью, но вот то, что вы описали, оно очень похоже на советский Первомай. Ну вот идет большая колонна по городу. В этой колонне у всех одна и та же идея. Они одинаково смотрят на свое прошлое, одинаково понимают свое настоящее и одинаково видят свое будущее. Ну, нават у первомайскіх калонах такога не было, мы павінны разумець. Ну, вот... Але ёсць нейкае агульнае ўяўленне нацыі пра сябе і пра сваю будучыню. Агульнае ўяўленне. Оно не абавязкова аднолькавае ў нейкіх прыватнасцях. Просто я к чему это хочу. Вы это так описали, что похоже на такую большую первомайскую демонстрацию, которая идет. Откуда она идет? Она идет вот от... С темного минулого у светлую будущую. Не. Она идет от... Это хочет привязаться к конкретной геолокации. Ну да, вот от метро имени Ленина, да, вот, и оно идет прямо вот до Академии наук. Да. Вот, и там весь город, и все вот там счастливые, с транспарантами. Транспаранты никак нет противоречивых друг с другом транспарантов. И вот только в вашем, ну, как бы в случае вот нации, там будет вот вместо Ленина будет там Якуб Колос, там будет... Костучка Ленина. Вот, да. И все будет по-белорусски, и будут там цитаты висеть, там, Беларусь вечно, потому что она там прекрасна, там, ну, что-то такое. Ну, напрыклад. Ну, разумееце, што нацыя гэта ў любым выпадку нешта абагульняючае, правільна, тое, што яднаю. Ну, у любым выпадку. Калі мы кажам пра нацыю, мы абагульняем нейкую пэўную колькасць людзей у межах нейкіх там крытэраў. Таму гэта, канешне, будзе нейкая калона, над якой будуць вісець нейкія пэўныя транспаранты. Не абавязкова яны будуць па-беларуску. Бо агульны нацыянальны код наш, ён можа ўключаць і нават транспаранты на ідыш. Мы наогул у мультикультурнай нацыі фарміруемся, і гісторыя ў нас мультикультурнай, мы находзімся на перакрыжаванні і заўсёды находзіліся і будзем знаходзіцца. Таму гэта не абавязкова аднолькавая мова і нейкія 3 пералічаных лозунга, так? Але нешта нас павінна абагульняць. Таму, канешне... А вот что? Вот вы сказали веданне сваёй гісторыі. А што яшчэ? Якія яшчэ цаглінкі ў гэтым падмурку павінны быць? Гісторыя. Ну, па-першае, нейкае жаданне гаспадарыць на сваёй зямлі. Жаданне мець гэтую зямлю ў сваёй уласнасці, каб я не маю на ўвазе зараз юрыдычныя нейкія аспекты, я маю на ўвазе менавіта усведамленне таго, што ты тут гаспадар. Гэта маё. Гэта маё, і мне падаецца, гэта вельмі беларускае такое пачуццё. Гэта маё. Тое, што адбываецца за плотам, як сабе хочаце, але вось гэта маё. Я тут ведаю кожны куток, я ведаю, што я дзе паклаў, я ведаю, што ў мяне дзе ляжыць, і няхай некаму падаецца, што яно ляжыць там не надта на месцы, але гэта маё. Як казала моя бабуля, дзе моя капаніца, галоўнае, каб яна была на месцы. Гэта адчуванне, што ты не хочаш іншага гаспадарня, акрамя свайго. Гэта, канешне, зноў называю гэты тэрмін агульны нацыянальны культурны код, якім мы ўсе разам карыстаемся і разумеем адзін аднаго, калі мы ім карыстаемся. Ну, нейкія такія рэчы, як гуманітарый, адказваю. Але вот я ад вас не пачуў аднаго такога складніка. Зинаида Бондаренко сказала, вот вся наша нацыянальная ідэя можа быць выказана адным словам – мова. Вот ад вас я гэтага слова не пачуў. Но я не магу сказаць, што на Беларусі магчыма вырашыць гэтае пытанне ў нейкім адназначным сэнсе. Яно ніколі тут так і не вырашалася. І я не думаю, што па меншай меры сёння гэта можа быць нейкім абагульняючым момантам, таму што так склалася. І мы павінны разумець, што людзі, якія размаўляюць на іншых мовах, людзі, якія жадаюць рэалізоўвацца ў іншых мовах, яны таксама павінны быць уключаны ў нацыю. Таму што інакш не атрымаецца проста. Тогда давайте опять вернемся к этой первомайской демонстрации, но на национально-белорусскую тему. Тогда
понял, вот как, насколько я вас сейчас понимаю, нет одной большой колонны, а есть много маленьких колонн, которые идут колонны. Аллеи идут вот, они идут примерно вот к какому-то одному пункту. Ну, в общем, здесь мы видим колонну, которая за Беларусь, но с идишем. Там идут белорусы, которые мусульмане и татары. Тут идут белорусы, которые на русском, ну, как им нравится, с царем, с казаками, но за Беларусь. Нет, без царя. Вот. У нас нема царя, не выходит у нас. Это часть нашей русской культуры, мы без царя не можем. А это белорусские, русские. Не зусім іншыя, яны могуць без цара і добра без яго жылі, і калі цара скінулі, беларусы, яны не былі ў роспачы, таму што яны і без цара ўмелі жыць, і гэтак далей. Тут мы ж не кажам, што мы павінны прымаць культурны код іншых нацыяў. Не, у нас ён ёсць свой. Не, я говорю про русскоязычных, русских, которые тут русскоязычные люди не обовязково с царем в голове и с казаками. Слушайте, я из Москвы приехал, я лучше знаю. Короче, так это в Москве. А у нас тут. Так, если вы не разрешаете нам ходить с царем, я вижу это как бы надругательство над нашим национальным... Вот. То есть, в общем, не будет одной колонны. Вот, не будет одной колонны, а будет множество мелких колонн, да, которые, в общем, должны перейти к одному какому-то пункту, высказать свое уважение Беларуси, а потом друг с другом поругаться, потому что они очень разные. Ну, я не ведаю, где тут была идея посварыцца, але посварыцца беларус умее и любить, но это я не думаю, что включается в национальную идею. Ну, просто право спорить по поводу того, что есть Беларусь, по-моему, оно... Просто я сейчас был в Америке, и там как бы тоже спрашивал про национальную идею, и там очень забавно... Это был Сент-Луис, профессор сравнительной политологии, и он хорошо сказал, говорит, понимаешь, наша страна устроена так, что мы все время с другом не согласны. За все наши 200 лет мы были с друг с другом согласны пару раз. Первый раз, когда нужно было выгнать англичан, мы все не согласны, что мы все согласны, что мы английского короля не любим. Потом мы были согласны, что нужно напасть на Японию. А вот когда нужно было нападать на Гитлера, в общем, были кто говорил, что да ну их к черту с этой Европы, пусть они там сами разбираются. И, в общем, несогласие – это нормально. Да? Вот я к тому и говорю. Вот как вам эта картина было бы... То есть, вот пришли... Беларусь прекрасна, а вот ваш вариант Беларуси мне совершенно не нравится. Ну, у нас так ёсць, і у нас так і будзе, канешне, бо у нас занадта розныя культуры існуюць на зямлі, і розныя шляхі, і нехта заўсёды схіляецца да польскага боку, нехта да рускага боку, нехта думае пра самабытнасць Беларусі. У некага там яшчэ, як у Язэпа Драздовіча, свае ўяўленні пра тое, як усё павінна быць і як усё будзе. Ну, то бок, гэта, канешне, нормально. Про першамайскую колонну гэта вы мне навязваеце гэты стэрэатып. А, вы просто так начали говорить, что я думаю... Ну, няхай будзе. Але ў гэтай колоне заўсёды хадзілі розныя людзі. І, канешне, яны павінны... У нас няма іншага шляху, бо мы такая цывілізацыя, мы такі народ, і такая нацыя ўтвараецца. У нас перакрыжаванне культур, цывілізацыі, геаграфічнае перакрыжаванне. Гэта наш нацыянальны архетып. У нас на перакрыжаванні адбываюцца падзеі эпапей беларускіх. Альбо на балоце, альбо на перакрыжаванні. На перакрыжаванні стаіць хутар у знакі бяды, на перакрыжаванні стаіць вёска у Кузьмы Чорнага. Гэта геаграфічна наш нацыянальны сімвал. У нас няма іншага шляху, акрамя гэтага перакрыжавання і досведу жыцця на ім. Таму, канешне, тут будуць розныя культуры, розныя там уяўленні пра ўсё гэта. Ну, гэта так, у нас такі унікальны досвед жыцця менавіта ў такой сітуацыі. Я вярнуся да пачатку, калі вы сказалі пра тое, што нацыя яшчэ фармуецца і, адпаведна, фармуецца, ідзе там нейкае там усведамленне ці фармуляванне нацыянальнай ідэі нейкай. На ваш погляд, все ж таки уже дастаткова доўга вот это фарміраванне ідзе і фармуляванне, артыкуляванне этой ідэі ідзе. Чаму да гэтага часу не атрымалася? Вот чаму не так і не атрымалася сфармуляваць нейкую нацыянальную ідэю у айцоў-заснавальнікаў БНР, якую б мы зараз прынялі? Потым, скажем, пасля навейшага суверэнітэта ў 91 годзе, я ведаю, што была створана адмысловая камісія, такая грамадская на пачатку 90-х, у
у якую і пакойны Марцаў уваходзіў, і Васілевіч, рэкламіст, які вот быў у нас таксама на ідэі, і шмат іншых людзей, так і не здолелі дамовіцца. Як расказваў Фядута, нават з адміністрацыі прэзідэнта ў 96-м годзе была замова адмысловая на фармуляванне нацыянальнай ідэі, і не сфармулявалі. Чаму? Ну, па-першае, гэта не робіцца камісіямі, маркетолагамі, гэта не робіцца па замовах дзяржаўных, тым больш. Я тут пагаджуся, напэўна, з поглядамі Талстога, які ён выказвае і ў «Вайне і міры», і ў эпілогі да яго. Гэта воля народа, гэта нейкая супольная ідэя, якую прыме ўся супольнасць. Яна не фармулюецца за 10 нават год. Яна павінна сфармулявацца цягам гісторыі. А хто нашым элітам калі даваў магчымасць разважаць над нацыянальнай ідэяй без гэтых ямаў, без прорваў паміж імі? Адцы-заснавальнікі БНР, хто ім даў перадаць свой досвед, хто ім даў перадаць сваё ўяўленне пра нацыянальную ідэю наступным, хто даў адраджэнцам нашаніўскім увесь свой голас сказаць пра нацыянальную ідэю. Маглі сфармуляваць яе ў 20-е гады маладыя хлопцы, якія працавалі тут, маглі сфармуляваць у заходняй Беларусі, таму што я так разумею, што Грамада, Тарашкевіч, Рак Міхайловскі, гэтыя польскія паслы, яны працавалі над гэтым пытаннем, яны разважалі, яны думалі, але хто ім даў дадумаць? Ніхто не даў, і Грамаду, і нашых тут ва ўсходняй Беларусі пазнішчалі ўсіх, хто мог гэта рабіць. Гэтаксама і ў 90-е гады гэта ж ўсё натуральным чынам спынілася у такіх агульнанацыянальных межах, і мы зараз развалены на некалькі супольнасцяў, таму таму яна і не сфармулявана і па сёння, таму што не было магчымасцяў пакуль што. Так все ж таки, вот я крыху тут заблытаўся у вашым адказе, фармуляваць яе павінны прадстаўнікі эліты, ці гэта павінен вот у народзе, яна павінна вот як фальклор нарадзіцца такая вот нацыянальная ідэя? Гэта ж усё такі працэс складаны і заўсёды пераплецены. Фармулююць яе, канешне, тыя, хто маюць магчымасць фармуляваць. Тыя, хто піша, тыя, хто размаўляе, тыя, хто выступае і гэтак далей. Але калі яны будуць фармуляваць тое, што ім проста аднекуль прыйшло звыш, гэта не прыме супольнасць. Таму гэта і павінна быць нейкая, як у Талстога, так? Я не ведаю, ці чыталі вы эпілог да «Вайны і міра», але Талстой кажа, што толькі той чалавек можа ўзначаліць нейкі рух агульны, нацыянальны, толькі той чалавек можа нешта зрабіць у гісторыі, ролі асобы ў гісторыі. Той, хто падхопіць гэтая воля выяўлення народа, нацыі, агульнай гэтай колькасці людзей, якія уласных словаў не маюць, не могуць іх выказаць, Платонаў, Каратаевых, гэтых талстоўскіх. То бок гэта, канешне, супольная праца тых, хто не размаўляе, і тых, хто у каго прызванне размаўляць, пакліканне такое. А может такое случиться, что вот не случится? Не созреет. Я не ведаю, я пра гэта нават не думаю, таму што павінна. Павінна адбыцца. Мы праходзім праз такія пакуты, нацыя вырастае ў такіх умовах жудасных менавіта для фарміравання нацыі, і мы знаходзімся у такім становішчы цяжкім. Мне цяжка ўявіць сабе, хто яшчэ, геаграфічна нават. І па сёння мы існуем, і па сёння мы задаемся пытаннем нацыянальнай ідэі, некуды гэта ж павінна выплеснуцца. А вот калі пачытаць тлумачэнні там у Вікіпедыі, да прыкладу, што такое нацыянальная ідэя, там сярод іншага ёсць і такая, што это, нібыта такое апісанне місіі нацыі. Вот у беларусаў як нацыі, якая, на ваш погляд, місія такая сусветная? Мне гэтае слова «місія» не падабаецца яшчэ з тых часоў, калі я працавала ў гандлі і павінна была фармуляваць місію для аптовага аддзелу для таго, каб гандляваць аліўкамі і маслінамі. Таму я не стала казаць пра місію. Што значыцца місія? Это вельмі такое слово чалавечае, з чалавечага абіходу. Але ёсць нейкія ўмовы, у якіх ты існуеш, яны найперш прадыктаваныя геаграфіяй, у якой ты існуеш, і тваім становішчам сярод іншых,
І беларусы як народ яны павінны выпрацаваць стратэгію жыцця на сваім перакрыжаванні паміж культурамі. Яны павінны выпрацаваць як народ стратэгію існавання ў мульцікультурным асяродку. Яны павінны выпрацаваць менавіта вось тактыку і стратэгію так жыцця на сваю зямлі. Ну, гэта любы народ так павінен зрабіць. Нехто ўжо зрабіў, а мы яшчэ толькі вучымся. Просто вы говорите повинен, то. И получается очень много чего повинен. Ну, павінен. Вот. Ну, калі мы кажам пра місію, да. пра нацыянальную ідэю, Да. это ў любым выпадку не з катэгорыяў таго, што народ павінен, да, зрабіць. Да. Вот. А ты берешь за 20 рублей, доезжаешь до Вильнюсовского аэропорта, там покупаешь билет на лоукост, прыгаешь на лоукосте часа через 4, какая-нибудь Германия южная, выходишь... І ти там нікому нічого не винен. Ну да, и ты... Живешь по правилах інших людей. Да, выучил немецкий сформуля- язык и, в общем, живешь в таком окружении, среди такой насыщенной, культурной, там, экономической, там, всякой такой жизни, которая здесь, дай бог, появится лет через 100, а может быть, лет через 200. Да, и, в общем, это же проще. Почему? Ну, потому что вот тут много чего повинен, и еще неизвестно, эта нация созреет или не созреет, родится она или не родится. И потом, еще вспомним, вокруг Белоруссии, вот с той стороны, с российской стороны, там же тоже есть свои национальные республики. И, в общем, они исчезают у нас на глазах. Да, в Карелии карелов осталось 7%. Да, а вот сейчас будет новая перепись, есть вероятность, что там их будет 2-3%. Да, то есть за несколько поколений карелов они растворились. Да, то же самое с удмуртами, то же самое с чувашами, с башкирами, гораздо лучше с татарами, но динамика тоже, да, динамика такая, что через несколько поколений татар не останется. Вот. И белорусов тоже может не остаться, то есть, может и не родиться. Да, и зачем мне здесь вот стараться, мучиться, терпеть, надеяться, тратить бесценные годы моей жизни на ожидание этой вот волны, как вы сказали, стихии такой толстовской, которая вот поднимется откуда-то вот со дна, да, поднимет меня и поднимет страну и сделает здесь рай на земле. Ну, примерно. А зачем мне ждать? И я к этому еще кучу всего повинен. Да. Есть аэропорт Минск-3, да? Так, Да. калі ласка. Когда... Просто ёсць людзі, якім падабаецца чакаць, працаваць, трываць на сваёй зямлі, калі тебе даюць шнурок твой, да, ці прыкладам поле нераспаханае цэліну, і ты сам сваімі рукамі яе пачынаеш падымаць, ты плануеш па-свойму свой агарод, ты строіш па-свойму сваю сядзібу, ты плануеш тое, як там будзе, канешне, ты пры гэтым нешта трываеш, нешта церпіш, цябе, канешне, цяжка, ты нешта павінен, але ў гэтым ты маеш кайф, да? А ёсць людзі, якія нармальна едуць у іншую кватэру і там засяляюцца і жывуць сабе ў сваім асобным, можа быць, пакойчыку, а можа не ў асобным, з людзьмі, якія ўжо нешта пабудавалі. Ну, усім падабаецца рознае. Мне, прыкладам, зусім не трэба ехаць у аэрапорт, бо я не ўяўляю сабе, як я прыеду ў чужую краіну і буду там жыць па тых правілах, якія складаліся для таго народа. Я іншая, мне гэта не цікава. Мне не цікавыя гэтыя нейкія умоўныя матэрыяльныя выгоды ці даброты. Ну, на што яны мне патрэбны? Тыя правілы, па якіх яны жывуць, яны для мяне чужыя, мне яны таксама не цікавыя. Ну, мне цікава паглядзець, але прымаць да сябе і падпарадковаць сябе гэтым правілам мне таксама не хочацца. У мяне ёсць свая зямля, я на ёй хачу гаспадарыць. Таму тут же разныя людзі. И добра, что зараз у одних есть шлях в аэропорт, а у других, другие... Я услышал два ответа сразу. Первый ответ: вам там будет неудобно, и есть много людей в Беларуси, которым будет просто неудобно жить не в Беларуси. Да, не то, что незручно, а не захочется. Да, ну это как-то вот приехал, все хорошо, но не мое. И другое, то, что мне кажется более важным, если я остаюсь здесь, в Беларуси, и если я продолжаю, как Ной, ждать потопа, вот это вот. Чому ждать? Будовать ковчег.
Ну да, а не был- ждать потока. да. Не, свідраваць дзюрачкі, каб хутчэй. Да, да. Ну, у кожным разе нешта рабіць. Да, ну, господи, пошли уже этот дождь. Я устал. Я уже зрабіў Да, каўчэг. 2. Ты, может, 3 уже. Так, так. Потому что первый уже сгнил от ожидания. Вот. И в награду ты получишь какое-то невероятное, возвышающее тебя ощущение причастности к историческому процессу. Потому что появление нации, да, национального государства, то, с чего мы начали, это множество маленьких колонн, которые сходятся к центру, и там вот причастность к этому большому процессу, уникальному, да, то есть таких процессов там 10, 15, немногое количество людей это пережило. Это настолько важная и приятная цель, что к ней стоит стремиться, забывая о том, что, в общем, сейчас, вот в данный день, в данную минуту ты живешь, скажем так, в не очень комфортной стране, не очень комфортных условиях. Да? Ты согласен на ожидание, но ты ждешь вот этого, какого-то невероятного, А може просто фантастического кайфуеш ад працэсу, ад ожидания. таго, што чаго чакання. Ожидание это вы мне все увесь час называете. Не чакання, а працы. Працы ў гэтым накірунку, і ты разумееш, што ты кладзеш цаглінкі ў той будынак, які потым будзе. Ну, гэта, ну... Так вы же сами сказали, что стихия. Как бы, вы же сами сказали, что стихия Лев Толстой. Как бы, вот я подошел к морю, я хочу шторма. Дайте мне шторм. Нет, да, тут справа, я ж вам кажу, гэта працэс заўсёды ўзаемны. Там стихія, але калі ты нешта робіш, калі ты ной, прыкладам, то ў цябе ёсць магчымасць працаваць для таго, каб калі гэтая стихія падымецца сабой каўчэг. Ну, правильно? Ты ж не просто трэсачкай паплывеш па ім. Гэта роля асобы ў гісторыі. Гэта такія ўзаемныя пераплеценні і причинно-следствия сувязь. То есть, давайте так... Вы обещаете белорусам удовольствие в участии в историческом процессе. Упаси Боже, я гэта абіраю прыкладам для сябе, да? Ну, такія гучныя словы, я, канешне, не лічу, што я там нейкую ўжо цагліну палажыла, але мне цікава ўдзельнічаць у гэтым працэсе менавіта. А што там астатнім беларусам, я не ведаю. Я яшчэ раз вот да, можа быць, несфармуляванай нацыянальнай ідэі і прычын гэтага. Скажем, Валерый Варанецкі, дэпутат, прыгадываў шматлікія войны, якія былі на тэрыторыі Беларусі у гісторыі. Мы нават не кажам пра апошнія, а ў гісторыі, калі вынішчалася эліта нацыі. І таму крыху і там гінеў, там занядбанні, прыходзіў народ і нацыя ўвогуле, і не магла, можа быць, нешта там фармулявацца. Вы даследуеце як тых людзей, таго ж самага Дудара, тую ж самую эліту, якая, да, Дудара, якія былі знішчаныя ў 37-39 годах. Вот гэты фактор, ён сапраўды меў вялікае значэнне, вот это знішчэнне эліты нацыі на тое, што мы да гэтага часу з аднаго боку і не сфармаваліся як нацыя, з другого і не сфармулявалі сваю нацыянальную ідэю. Ну, канешне, меў, бо гэта былі выбітныя дзеячы і менавіта тыя, хто дыскутаваў гэтае пытанне. І там была такая атмасфера ў 20-е гады, да 27-28, калі была магчымасць гэта шырока дыскутаваць, і не толькі ў прэсе. У прэсе яшчэ мы не мелі такой прэсы, якая магла б наладзіць такую гутарку сур'ёзную, філасофскую, там не было дастаткова кадраў, але тое, што тычыцца літаратуры, тое, што тычыцца публіцыстыкі такой паўсядзённай, то фармулёўка нацыянальнай ідэі ішла, і фармулёўка шляхоў развіцця Беларусі ішла. Проста гэта ўсё знаходзілася пад вельмі пільнай увагай Масквы. У першую чаргу, таму што мы памежная рэспубліка, і да нас заўсёды было самая пільная ўвага і ў 20-е гады. Таму што нельга было дапусціць сепаратысцкіх настрояў, а нацыянальная ідэя так ці інакш, яна вырастае менавіта з таго, што ты ўсведамляеш сабе асобна. І таму менавіта ў Беларусі жорсткім чынам самым было гэта ўсё вынішчана.
І калі працавала камісія Затонскага ў 28 годзе, гэта была камісія, арганізаваная ЦК ВКПБ ў Маскве. Камісія працавала некалькі месяцаў, і яны якраз даследавалі развіццё нацыянальнага пытання тут, на Беларусі. І Затонскі напісаў, што на Беларусі унікальная склалася сітуацыя, што кіраўнікі дзяржавы, Червяков, Голодец, Адамович, усе, хто стаялі на чале БССР, знаходзяцца пад вялікім прышчэпаў, знаходзяцца пад вялікім уплывам пісьменнікаў і паэтаў. Што кіраўніцтва вышэйшае не прымае нават нейкіх рашэнняў, не параіўшыся з пісьменнікамі і паэтамі. Гэта значана ў дакладзе Затонскага, і гэта сапраўды было так, яны вельмі сябравалі ўсе, і яны разам працавалі сапраўды над нейкімі рашэннямі. Чаму? Таму што якраз ішоў вось гэты працэс, у якім абавязкова ўдзельнічаюць і палітыкі, і пісьменнікі, і паэты, фармуляванне нацыянальнай ідэі, бо яна не адбываецца без тых, хто яе здольны сфармуляваць. Так? І яны, канешне, прыслухоўваліся да людзей, ну і час спрыяў, там жа павінны былі слухаць народ просты. Да? Всё гэта, канешне, было вельмі такой спрыяльнымі умовамі, і калі б яшчэ ім далі год 20 ці 25, яны б, канешне, нешта зрабілі, улічваючы яшчэ, што ішла такімі моцнымі тэмпамі беларусізацыі. Таму то, што іх вынішчылі, то мы і па сёння не ўзняліся на той узровень шырыні і глыбіні дыскусіі, якая ішла тады ў 20. Скажите, а вот мне просто цікаво, вы такую лічбу назвалі, год яшчэ ім 20-25, і яны там вот нешта, можа, нават сфармулявалі б нейкую нацыянальную ідэю. Гэтыя, вот, скажем, 20 гадоў, 25 незалежнасці, гэта ўлічваецца, ці мы вот фармуляванне нацыянальнай ідэі можам пачынаць вот з часу пачатку нашай праграмы? Ну, мы зараз жывем у іншы час. Я, зноў жа, я магу разважаць толькі як гуманітарый і сваім інструментам гуманітарным. Зараз у нас культура постмадэрна. Культура постмадэрна, яна кажа нам усім, што няма ніякіх там нацыянальных ідэй, якія могуць быць сфармуляваны агулам для ўсіх. Што любая ідэалогія, а нацыянальная ідэя, она звязаная з ідэалогіяй, любая ідэалогія вартая толькі асмеяння, толькі смеху, таму што яна не будзе падыходзіць для ўсіх, яна не будзе дастаткова агульнай, каб кожны яе прыняў. Культура постмадэрная, яна гэтыя ўсе працэсы робіць, па-першае, досыць іранічнымі, ну, эліта ставіцца да гэтага дастаткова іранічна. Па-другое, павольнымі. А 100 год назад, тады, калі фармулявалася гэтая нацыянальная ідэя спачатку нашаніўцамі, а потым дзеячамі заходняй і ўсходняй Беларусі паасобку, гэта быў час зусім іншы, гэта быў мадэрн, і гэта якраз быў час фармулявання агульных ідэй. На жаль, адтуда выраслі нацызм і камунізм як ідэалогіі, да, з гэтага часу, на жаль. Але ён быў спрыяльны таксама і для нейкіх пазітыўных фармулёвак. Просто што, як заўсёды, пазітыўныя фармулёўкі слабей. Я коротко просто удакладнюся. То есть атрымліваецца, што тады час фармулявалася ўсё хутчэй, і вот 25 год да фармулявання гэта было хутка. А зараз нам трэба, можа, 125 год. Ну, я не ведаю. Ну, гэта, разумееце, як такія умоўныя лічбы дастаткова. Але я думаю, што тады гэта было б, канешне, хутчэй, бо культурная сітуацыя была іншай. Вот не соглашусь про культурную ситуацию. Наверное, я бы согласился, что постмодерн был в 2011 году, в 2012 году. Не, вот постмодерн позднее. Особливо на наших землях. Не. Я говорю, вот сейчас, вот, 6 лет назад, да, я был бы за постмодерн. Если бы 6 лет назад Змитер пригласил бы меня сюда, в Минск, и вести бы надо было передачу про национальную идею, уверяю вас, я бы из этого клоунаду сделал и издевался бы над всеми, над каждым вашим словом. Все, кто сюда приходил бы, я над ними и шутил, потому что мне было бы казалось это дико смешно. Да. Как можно утверждать там что-то вот о прошлом и так далее. Да. Но время-то изменилось в 2014 году после русской весны. Так. Хотите, не хотите, но сейчас ситуация практически модерновая. Сейчас ситуация практически как в 2022 году. Да, сейчас у всего этого есть тяжелый, свинцовый государственный смысл. И смысл в том, что эти все идеи, они сохраняют здоровье людям и жизни людям. Да? Разумеете, потому мы что зараз, выбачайте, что я перебила, почему нельзя порівнювати з 22-м годом? Потому что у 22-м годе у людей за спиной у таким
у гістарычнай перспектыве, якую яны маглі наглядаць, было 19 стагоддзе. Такое дастаткова прыемнае, да, і дастаткова бескроўнае 19 у адрозненне ад 18. А мы зараз маем за плячамі досвед 20-го стагоддзя, мы маем досвед нацысцкай Германіі, мы маем досвед камуністычнага Савецкага Саюзу, мы маем досвед, калі ўся нацыя ў агульным адзіным парыве ідзе першамайскай калонай, і мы не дазваляем сабе ўнутры ні народ, ні эліты, не дазваляем сабе ўнутры вярнуцца да таго досведу 22-го года. Мы выраслі як чалавецтва. Тое, што зараз адбываецца ў Маскве, гэта штучная сітуацыя, накачаная, разумеете, ну, как штучно? Ну, люди же, там несколько десятков тысяч людей поехали с автоматами убивать. Она и сейчас идет война. Если вы посмотрите какие-нибудь украинские СМИ, вот просто ленту, да, там же каждые 2-3 часа или раненый, или убитый, да, украинский солдат. Я разумею, там постоянно смерть идет. И люди, которые отправляются на смерть, они не из постмодерна. Да? Это не про шутки. Да, там все серьезно. И национальный вопрос, национальная идея, это серьезно, снова стало серьезным, буквально у нас на глазах. Да, и поэтому вот сейчас вся эта передача, она там как бы можно что-то пошутить, но вообще она очень серьезная. И финальный вопрос, который здесь задается, а что будет, если, не дай бог, конечно, но вот люди на Востоке решат, что и Витебск тоже как Крым. Да, и вот пойдут ли молодые люди умирать за то, чтобы Витебск остался белорусским? Да? С точки зрения постмодерна это как бы невозможная ситуация. Постмодерн не существует ситуации, когда есть война, смерть, кровь, там, да? Когда все всерьез. Да, смерть это всегда всерьез, да? Жизнь это всерьез. Да, вот, и поэтому как бы, я не согласен просто с вашей теорией по поводу того, что мы живем в постмодерне. Постмодерн кончился, по крайней мере, здесь, в Восточной Европе. Замест яго нічога яшчэ не адбылося, не з'явілася. У культуры па меншай меры, у культуры яшчэ закат постмодерна, усе там спрачаюцца, што будзе далей, як мы выйдзем з гэтага, да, гісторыя, як заўсёды, першай ідзе, празаікі, паэты заўсёды рэагуюць хутка вельмі, так, і ёсць Жадан, прыкладам, на Украіне, які фармулюе ўжо нешта. Да, смотри, но Жадан, он абсолютно не іранічны автор. Конечно. Так паэты заўсёды адгукаюцца хутчэй на ўсё гэта, на ўсе гэтыя фармулёўкі. Празаікам трэба, па-першае, пабачыць, усведаміць прычыны і следствы і наступствы, зразумець нейкія абагульненні, толькі потым напісаць, а потым то бок празаічны, а навукоўцам яшчэ больш трэба часу, каб гэта уцяміць. Першым заўсёды ідзе паэзія, потым проза, публіцыстыка паўсядзённая, потым ідзе ўжо навука. Таму мы не можам сказаць зараз, што 2014 года прайшло яшчэ, просто імгненне для таго, каб памянялася культурная сітуацыя. У гістарычнай перспектыве так, сапраўды, хаця я разумею выдатна Максіма, што вот гэтыя свінцовыя тучы, яны как бы на плечы сядаюць. Вот вы сказалі, што перш за ўсё, как бы нейкія там закіды, нейкія тэзісы павінна рабіць, фармуляваць і закідваць эліта. Вот мы з вами эліта тут сабраліся. Умоўна, давайте скажем. Вы, по крайней мере. Так само сябе не ўпісваю, але давайте умоўна назовем. Вот вы для сябе пачалі недзе там падсвядома ў галаве, а можа не падсвядома, а адмыслова ў галаве фармуляваць нейкую такую, сваю, хай сабе, нацыянальную ідэю. Мне даводзіцца яе фармуляваць у нейкіх такіх прыватных варунках, бо я настаўніца, і бо мы на уроках, канешне, так ці інакш з дзецьмі выходзім на гэтыя пытанні. Бо калі ты размаўляеш пра літаратуру, ты не можаш іх не сфармуляваць для сябе. Па-другое, я выкладаю літаратуру рускую, а па-за класам мы з дзецьмі вывучаем беларускую, ездзім паўсюль, размаўляем, і у нас такі даволі шырокае поле культурных з'яў, якія мы з дзецьмі абмяркоўваем. І да таго ж і мне для сябе я павінна была ведаць, як гэта мне грунт, на якім я стаю. І я ўжо сёння казала пра гэта. Канешне, адчуванне сябе, мы гаспадары на сваёй зямлі. Мы на ёй нарадзіліся, мы сюды паклалі сваіх продкаў, мы хацім самі сюды легчы ў гэтую зямлю. І таму гаспадарыць тут на ёй будзем толькі мы, і мы будзем вырашаць, як тут жывецца. Не сусед з усходу, не сусед з захаду, не нейкія людзі, якія не маюць тут каранёў і грунту, а тыя, хто тут жыве, павінен быць гаспадаром незалежна ні ад чаго.
Калі коротко сказаць, это можна сфармуляваць так: гэта зямля наша, і мы тут гаспадары. Няхай так. А калі просто гэта цягне пад сабой, дзеці ў мяне пытаюцца, а што такое гаспадарыць на сваёй зямлі? Я ім часта кажу: дзеці, вы павінны гаспадарыць там, дзе вы знаходзіцеся. Гэта ваша школа, гэта ваша гімназія, вы маеце права вырашаць, як, што тут будзе адбывацца. Гэта ваш урок у вашым класе, давайте разам вырашаць. Яны мяне спыталі: а на што будзе гаспадаром на сваёй зямлі, да? Калі можна паехаць у аэрапорт і пажыць на іншым. Я ім тады тлумачу просты прыклад з кватэры: а дзе ты хочаш жыць? Любы беларус хоча жыць на сваім шнурочку, у сваёй сядзібке, да? Каб гэта была свая гаспадарачка, дзе ты ўсё ведаеш, дзе ўсё пад цябе, пад тваю руку і пад твае нейкія патрэбы. Адсюль усе культурныя ідуць. Ты павінен ведаць уласную гісторыю, уласную культуру, уласную літаратуру, уласныя спевы, таму што гэта тваё, гэта тое, што дае цябе адчуванне гаспадарскае. А калі ты гаспадар, ты тады 300 разоў запытаешся: на што мне твая ваенная база? А на што мне ваенная база з іншага боку? А я не хачу, а ў мяне не будзе так. А так, давайте адмовімся ад усяго, давайте будзем працаваць на сваіх грашах, на сваіх нейкіх рэсурсах, давайте будзем заключаць дамовы з іншымі краінамі на нейкіх умовах, якія мы можам выканаць, а не на тых умовах, што мы павінны распрадаваць свае набыткі там па аднаму. Ну, гэта зусім іншае. Тыя, хто зараз кіруюць краіны, я не думаю, што яны адчуваюць сябе гаспадарамі на гэтай зямлі. Адсюль у нас гэтыя новыя аўтазакі, адсюль у нас гэтая абаронная, гэтая міліцыя бясконцая, так, ну, таму што страшна, таму што ты не гаспадарыш. Але іншай сілы, якая будзе тут гаспадарыць, пакуль яшчэ не мае, нарасце. Ну вось нацыянальную ідэю ад Ганны Севярынец спадарыня Ганна сфармулявала. На заключэнне нашай праграмы я просто удакладніць. Вот Александр Фядута сказаў: вот нам, нашаму пакаленню, наконт нацыянальнай ідэі парыцца не трэба. І не трэба тут замарочвацца і яе фармуляваць. За нас і сфарміруюць нацыю, і сфармулююць нацыянальную ідэю наступныя пакаленні, дакладней тыя, хто ідзе за намі, каму ў 91-м годзе было максімум 10 гадоў, а лепей і меней. Вот вы з такімі людзьмі працуеце зараз. Вот ваше адчуванне. Вы бачыце, што там сярод іх менавіта растуць гаспадары зямлі беларускай, а не будучыя наведвальнікі аэрапорта Мінск-3? Там розныя растуць. Там растуць розныя, але тое, што сучасныя дзеці больш, як сказаць, канструктыўна здольныя нешта фармуляваць гаспадарчае, гэта так. Дзякуй вялікі. На завяршэнне нашай праграмы ад Еўрарадыё і ад крамы з нацыянальным каларытам «Сымбаль-бай» вось такі падаруначак нашаму госцю Ганне Севярынец. «Сымбаль-бай» падарункі з нацыянальным каларытам да любога свята. Дзякуй вялікі, спадарыня Ганна, гэта вам. Дзякуй вялікі. Ідэя X на Еўрарадыё.